Ці ёсць хто-небудзь? Ці няма нікога? Зараз. Добра, так ці інакш, нават калі нікога няма. Вітаю, сябры, з вами Квадрат, і сёння мы, згодна з вынікамі апытанкі вашага галасавання, будзем гуляць у Bloodborne. Але калі у чаце з'явяцца людзі, я яшчэ спытаю, як мы будзем гуляць у Bloodborne, бо, па-першае, існуе шмат білдаў, ну а па-другое, можа вы хочаце нешта незвычайнае, як, напрыклад, у Dark Souls, нешта кшталту выпрабавання. Было бы цікава. І не ведаю, неяк. Пакуль што нікога не відаць. Но выключна я. Зараз пагляджу на тэлефоне, ці з'явіўся ўвогуле стрым. Так, хіба так. І хіба гэты стрым глядзіць уже 3 чалавека. Зараз будзе тэст. Так, ну, по меншай меры, я з тэлефона у чаце сяджу. Ну, добра. Ну, тады як? Як граем? Як гуляем? Як у звычайную гульню? Не-не-не-не-не. Прабач. Як у звычайную гульню, з нейкім, можа, цікавым білдам для вас. Но на пачатку гульні гэты білд амаль нічога не значыць, але ўсё адно. Ці, можа, вы хочаце паглядзець, як людзі пакутваюць і папросіце нешта кшталту выпрабавання. О, не. Ну, ніхто яшчэ не піша, але ўсё адно ўсіх вітаю, хто прыйшоў. Так, будзе стары дзед. І пакуль ніхто не галасуе, можа, трошки пагуляюся вось з гэтым. Няхай будзе вельмі тонкім наш чалавек. А што там? Добра. Зробім так. Калі наступную хвіліну... Так, вітаю, Лорд Дікс. Калі наступную хвіліну не будзе прапаноў, якім білдам мы сёння гуляем, я буду гуляць на ўмовах выпрабавання. Не тое, чтобы мне не хапала гэтага, ведаеце, але так будзе значна цікавей. Ну, калі нехта не ведае. Ха-ха-ха. Ну, вітаю. А як ты ў запісе глядзеў на Твічэ ці на Ютубе? Бо на Твічэ таксама ёсць архівы, якіх няма на Ютубе, бо я гэты Apex не загружаў увогуле, бо толькі перамогу. Самае цікавае. Добра, яшчэ 20 секунд, але хіба ніхто не напіша нічога наконт білда. А, яшчэ на 1 хвіліну стрым спазняецца, таму пачакаю яшчэ хвіліну. А так, архівы на Твічэ таксама добрая рэч. Я таксама некалі глядзеў іншых стрымераў, бо яны не выкладваюць
цалкам архіў, але часта вельмі добра гуляюць. Мяне это не датычыцца, але ўсё ж такі. Вось. Таму яшчэ чакаю пару хвіліну і пачынаю свае пакуты. Заўсёды у Bloodborne, Dark Souls можна робіць пачвар. Па-першае, да Лорда Дікса. Ведаеш, я імкнуся зараз гуляць, сёння гуляць, ну і заўтра таксама, як мага цяжэй. Таму як прыдатна не атрымаецца. А якія ёсць білды? Ну вось глядзі. У нас вось пасярэдзіне ёсць статы. І галоўнае з іх это сіла, уменне, ну не ведаю, чысціня крыві і вось гэта магічнасць, якой у нас 9. І заўсёды гэтыя білды ці абапіраюцца на адзін з гэтых статыстык, ці на дзве з іх. Вось, ну, акрамя Аркейна, там хіба заўсёды на Аркейн. Таму можна пагуляць неяк так. Напрыклад, пад сілу білды ўжываюць нейкую вялікую зброю. Пад скіл трэба рабіць гэтыя рэпосты, не ведаю, як яны называюцца ў Bloodborne. Ну, крытычныя атакі. Вось, чысціня крыві адказвае за агнестрэльную зброю, ну і магічнасць за магію. Але магіі тут не вельмі шмат, бо гэта ўсё ж такі віктарыянская эра. А я планую гуляць увогуле без брані і без павышэння ўзроўня. Вот, таму чакаю яшчэ хвіліну, каб адказаў Феррерохер, што ён лічыць на гэты конт. І пачынаем. А чаго мяне баніць за такое? Там нічога дрэннага няма. Галоўнае зараз змяніць вось першапачатковы клас, каб... Вось, ну добра. Спачатку будзем рабіць пад чысціню крыві, а потым паглядзім, можа, будзем камбінаваць з уменнем, са скілом гэтай статыстыкай, бо яе у нас таксама. Не, ну, ведаеш, гэтая статыстыка таксама можна перакласці як колер крыві ці яскравасць крыві, не ведаю. Можаш паспрабаваць у Google Translate. Я ўжо нават не памятаю, бо я яе называю чысцінёй крыві, ці якасцю крыві. Бо я глядзеў відэа ад Вааті відэа, менавіта ютубер, які шмат чаго робіць для гульняў Dark Souls, Bloodborne. Усялякія відэа, ну, кшталту фабулярных дэталяў. Добра. Ну, фабулярных дэталях і гэтак далей. Вось ён таксама рабіў серыю пра тое, што было згублена ў перакладзе гэтай гульні, бо гульня ў арыгінале на японскай мове. Вось, і калі хто не ведае, у нас яшчэ няма... У нас яшчэ няма... Няма зброі, але ўжо ёсць прасільнік. Ай-яй-яй. Вот і таксама няма чым лечыцца. Але ўсё адно яго можна
паспрабаваць забіць. Проста згінуць, каб трапіць да сна паляўнічага і атрымаць зброю, агнястрэльную зброю і яшчэ некалькі прадметаў. Вось. Ну і, канешне, гэта не кампутар, таму грузіцца гульня будзе трошкі часу. Ось, калі ніхто не глядзеў, ніхто не гуляў. Вось мы, як бы гэта дзіўна не гучала, прачынаемся ў сне паляўнічага. Тут трэба выбраць нашу зброю галоўную. Ужо можна заўважыць, што пад наш білд ніводнай зброі тут няма, але вось пад гэты скіл больш прыдатная вось гэтая палка. Але каб было трошки лягчэй гуляць, я возьму ўсё ж таки звычайную для сябе зброю. Ага, пістолет. Нотатник. Каб пакідаць нотаткі. Ну і хіба больш нічога няма, наколькі я памятаю. Вяртаемся. Амаль да таго месца, з якога мы пачалі, але зараз будзе крыху змен. І вельмі доўгі час загрузкі. Добре, зараз... Ага. Па-першае, трэба ўзяць у рукі зброю, якую мы толькі што здабылі. Так, гэта NPC, які нам дае сваю кроў для лячэння. Вось гэткая дзіўная гульня. Зараз ужо са звычайнай зброі ў руках мы можам біць ваўком, забіць яго, нават атрымаць сродкі для лячэння, яшчэ некалькі. І тут у адрозненне ад Dark Souls гэтыя бутэлькі з крывёй не рэгенеруюцца, таму трэба вельмі асцярожна да іх. Вельмі асцярожна іх ужываць на босах і перад босамі хапала. Ну і вітаю вас у цэнтральным ярме. Калі б мы гулялі на умовах выпрабавання, то бы мы праводзілі вельмі шмат часу, бо было бы вельмі цяжка. Вось на гэтым мосце мы будзем біцца з нашым першым ці другім босам. Залежыць ад таго, яшчэ гучней. Но нават на 100% стаіць. Добра магу зрабіць вось так. А па-другое, ну неяк вось будзе перашкаджаць. Вось так. Ці стала лепей? Ці можа проста грамчэй нешта гаварыць? Вось гэта Раве, першы босс. Добры, першы ліхтар. Адпаведнік цяпельцаў з Dark Souls. Так, яшчэ адзін NPC. Так, калі кагосьці цікавіць
папулярныя дэталі гэтай гульні. Магу адказваць на пытанне, але так чытаць усё і слухаць усё я не планую, бо на гэта пойдзе цэлы стрым. Нічога добрага з гэтага не выйдзе. Ну і добре. Ризикуємо, бо я не могу сказать, что я добре гуляю у Bloodborne. Это один з гульняў от From Software, яку я не скончив. Ось. Тому може буде навіть трудно. Так, вітаю, вітаю. Але ніхто не сышоў на строя. Хацеў таксама крыху паразмаўляць з вами пра... О, хіба не патрэбна. А, не, добра. Хацеў крыху з вами паразмаўляць пра пераклады гульняў, але усяго 3 чалавека і не ведаеце, ці варта. З яго часта падаюць каменні да ўзмацнення зброі, але зараз толькі гэтыя сродкі да лячэння. Тут нікога няма. І не ведаю, зараз мяне цікавіць, ці варта было налажваць стрым на 60 кадраў на секунду, калі гульня падтрымлівае толькі 30. Выключна марнаванне рэсурсаў кампутара. Так, вось гэты адзін з гэтых камяней крывавых. Ох, як вас там шмат. У нас яшчэ некалькі ворагаў чакаюць. А, ось ужо заўважыў. Бяжыць біцца. Да, і у адрозненні ад усялякіх Dark Souls'аў тут ворагі размаўляюць. І хіба ў 3-м Dark Souls яны таксама размаўляюць, але гэта не лічыцца, бо 3-й Dark Souls быў пасля Bloodborne. У іх быў час палепшыць гульню, так. Нічога ўсяго не было. І першую зброю, вельмі добрую зброю пад гэты білд мы атрымаем пасля хіба другога боса. Так, пасля другога боса. І гэта не вельмі прыемна, бо без паляпшэння зброі біцца будзе цяжка, а паляпшаць дрэнную зброю я вельмі не хачу. А як яны выжылі ўвогуле? Растлумачце мне трошки. Добре, як атрымалось. Так, вітаю, Орел. Як справи? Так. Добре, там ходзяць гэтыя. Там яшчэ сабакі недзе. Можна, канешне, перабегчы гэта ўсё. Але я не ведаю, ці варта. Ха-ха. Но не белую. Облёклую ці
Не ведаю. Добра, па-ангельску яна будзе pale. Ну, хаця, можа, і перакласці як бялёса, а не белая. Эх, добра, там сабакі, там страляюць. Лечымся. Ой! Яшчэ страляюць. Добра, хто за мной бяжыць? Вось ужо сабака там ходзіць. І ўвогуле гэтая Ага, беларуская. Бялёсая кроў гэта увогуле ад інапланетных створаў. Калі я добра памятаю. Неяк і нешта атрымалася, але дзе другі сабака, я не ведаю. Яшчэ крыху лячэння. Ага. Ай-яй-яй. Як он так мяне сваім шчытом ударыў? Як? И, конечно, з яго будуць так. Вось гэтыя патроны. Яшчэ адзін камень да паляпшэння. Яшчэ лячэнне. Не ведаю, пакуль што хіба не варта сюды ісці. Добра, не. Рызыкаваць не буду. Вось тут гэтая неспадзяванка для тых, хто ніколі не гуляў. Калі тут заскачыць, то можна вельмі проста дайсці да ліхтара. Ну, дзе адбываюцца захаванні гульні, дзе можна паляцець у гэты сон, каб палепшыць сваю зброю, каб падняць узровень. Але мы гэтага пакуль што зрабіць не можам, бо каб падняць узровень, трэба мець гэты інсайт, перакласці. А яго можна атрымаць толькі хіба наведаўшы месца боя з босам? Ці можа неяк яшчэ? Ось, яшчэ адзін камень да паляпшэння. А пакуль што паляпшаць няма чаго. Бо зброю мы яшчэ не знайшлі. Не, вяртацца мы не будзем. Ну, добра. Хіба бяжым далей. Можа, загінем. Ой-ой. Так, один загін. Ужо добра. Добра, гэта зараз пойдзе сябе на сваю варту.
мог загінуць. І вельмі проста мог загінуць. Так. Ну, Лордзікс, калі ты там чытаеш сабе Вікіпедыю па гэтай гульне, можаш падказаць, як гэты інсайт можна здабыць на пачатку гульні? Яшчэ гэта кроў. За дапамогу якой можна атрымліваць вось гэтыя пункты душы ці рэха крыві. Ой, не-не-не. Там нас чакае бабуля, якая не вельмі прыветлівая. Загинув. Добре. Ну і зараз хіба перший NPC у гэтай гульні. Ён дае нам магчымасць вяртацца да сну. Гэта жест? А, так, усё добра. Ну хіба праз тое, што ў нас ёсць вось гэтая адзнака. Мы можам сапраўды дабегчы да боса, актываваць яго. Як атрымаць гэты інсайт і пайсці атрымаць новы ўзровень? Не ведаю. Тут хіба трэба быць вельмі асцярожным, бо вельмі лёгка спасць праз гэтую атаку. Эть! Хіба лепей так. Ха-ха, я разумею. Так і зараз, калі вы мяне прабачыце, я ўсё ж такі гэта пагляджу, бо ад гэтага залежыць лёс амаль 3500 пунктаў рэха крыві. Так. Не-не-не-не-не. Угу. Так, так, так. Угу. Ну, ведаю, дзе яго здабыць. Першы прадмет, які дае гэты інсайт. Таму па-ціхаму працягваем гуляць. І мы нават рухаемся ў добрым напрамку за гэтым інсайтам. Так, патроны заўсёды прыдатныя, гэтыя душы таксама заўсёды прыдатныя. Вось гэты пачвару варта забіць, бо яна будзе за намі бегчы, калі мы выйдзем.
Давай, давай, давай. Добро. Не атрымалася яго контратакаваць, але ўсё ж такі забілі і добра, і падлечымся. Зараз будзе вельмі непрыемны момант, там будзе два гэтых дзядзькі, якія страляюць, і вось гэтая вельмі моцная пачвара. Ось она ўжо до нас бяжыць. Ось гэта... вельмі нядобра, ну і, конечно, мы загінули. Дакладней, я загінуў. Зараз усё гэта прыбягаць аднова. Але праз тое, што мы адблакавалі гэтую браму, зараз адразу леваруч будзе крыху карацей. Вось. Вось гэта. Добра, каб не згубіць усё гэтае рэха крыві. Вось гэтага дзядзькі заўсёды валяцца 4 кулі. Заўсёды. Кожны раз. Таму, калі вам не хапае, запрашаю да забівання яго. Добра, гэтага сабакі ўжо няма. Ну, тады проста бяжым. Ага, ну, конечно. Ну, рабі хоць што-небудзь. Можа загінуць? Так, ён загінуў. Добра, вылечымся, воз яго... Так, яго гэтае лячэнне і валіцца. Не кажу, што заўсёды, але часта. Добра. Ну, шикоўна увайшоў адразу яго стрэл. Зараз трэба забіць гэтага. Саме мусі загінуць. Так. Файна з яго лячэнне пайшла. Ну і што? Спроба нумар 2. Вось, ага. Калі вы бачыце, што ў праціўніка вось так свеціцца вочы, гэта значыць, што ў яго нашая рэха крыві. І каб яго здабыць, трэба гэтага ворага забіць. Добра, а той хіба зваліўся, так? Так, вось ён. Вяртаецца па драбінцы гэтай. Ну што? Будзем біцца? Хіба таксама мусіў загінуць, але ўжо нічога не ўпэўнены. Добра? Неяк атрымалось.
свае скарбы. Добра, і зараз у нас магчымасць ісці далей, каб атрымаць гэты інсайт і палепшыць свайго персанажа. Ці яшчэ крыху палазіць і, магчыма, загінуць. Што вы пра гэта скажаце? Гінем? Ці робім усё асцярожна? Як лічыце? Ну, а пакуль вы пішаце ці не пішаце, я буду рабіць не вельмі асцярожныя рэчы. Яшчэ адзін камень для палепшэння зброі. Ага. Ну, добра. Хіба ўжо згубіць гэтыя душы я не павінен. Зараз буду шкадаваць, што гэта сказаў. Хіба. Яшчэ адна зброя, якая можа нам... Ну, можа нам і не патрэбная, але яна вельмі падобная на тую, што мы зараз трымаем у руках. Хіба тут? Не, хіба не тут. І хіба яны не мусіць. Ці мусіць, я не ведаю. Добра, каб не рызыкаваць, я вярнуся до той драбінкі. Падымуся. Ага, глядзіце. Спрытны пацук. Добра, падымуся да гары. Заб'ю гэтых пацукоў з іншага бока. І ўжо потым буду біцца вось з гэтым. Ага. Все ж таки ён падышоў. Ого! Яшчэ два каменні. Да паляпшэння. Да паляпшэння зброі, якой пакуль што няма. Ножик. Ужо амаль 5000 гэтага рэха крыві. Вось гэты прадмет дае нам гэты інсайт. Так нам патрэбна. Але ўсё ж яшчэ вяртацца да ліхтара і да сна не будзем. Яшчэ ёсць некалькі прадметаў, якія можна здабыць. А вот адчыніць дзверы да кароткай сцежкі. Чаму? А, і хіба не трэба было сюди лезці, так. Было не трэба. Ось у гэтым напрамку можна дайсці да другога боса. Ну, ці да першага, залежыць ад таго, ад якога з іх лічыць, бо таго, каго я называю першым босам, ён не абавязковы. Бо ён аніякай сцежкі не блакуе, а існуе выключна, каб мець популярнае значэнне. Нешта гэтае крумкачы. І яшчэ адзін. Гэткі ж самы прадмет. Напэўна. Ці як? Ці мы... Я не разумею, добра.
Але няхай будзе, чаму я шкадаваць праз то, што у нас 2 прадмета, а не 1, не буду. Які ён лёгкі. Добра. Зараз адна з найсмутнейшых гісторый у гэтай гульні. Але, зноў жа, слухаць яе не буду. Так, мы будзем шукаць матку. Гэты прадмет нам будзе, ну, не патрэбны, але прыдатны. Калі мы будзем біцца з першым... Ну, з другім босам, з другім. Зноў жа, залежыць ад таго, як лічыць. Так. Ось ёсць магчымасць пайсці туды. Пайсці сюды. Ці не рызыкаваць. Ці рызыкаваць. Добра, рызыкаваць я не хачу, таму вяртаемся. Ці, можа, не патрэбна гэта зрабіў, бо зараз будзе 1, 2, 3 загрузкі. Адразу прашу прабачэння, бо не планаваў я так рабіць. Не, усё добра. Ну, але ўсё адно будзе 3 загрузкі. Так, па-першае, нам не патрэбна, трэба скарыстацца вось гэтай веды шалёнага чалавека. Зараз вярнуцца. І праз тое, што мы маем вось гэты інсайт. Лялька, якая сядзіць у гэтым сне, актывуецца. У нас будзе магчымасць павышаць наш узровень. Вось яна. Так, вітаю. Нам патрэбная рэха крыві. І праз тое, што я маленькі нуб, я буду спачатку павышаць жыццё. Так, да пабачэння. Яшчэ можна ўжыць вось гэтае. Давай усе. Направду шмат дадуць. Гэта. Давай так, яшчэ раз. Ну, 1000 можа згубім, але нічога. Як мага больш жыцця. І так, гэта прадметы да мультиплеера. Так. Вельмі шмат размоў з табой. Палепшыць зброю. Вось, глядзіце. Мае магчымасць палепшыць гэтую зброю, але не ведаю, ці варта, бо гэта не будзе нашай асноўнай зброяй, таму хіба не. Пакуль што не будзем. Ну так, тут можна набыць прадметы за гэты інсайт. І пакуль мы не забілі аніводнага боса, гэтыя сродкі да лячэння каштуюць вельмі мала, таму варта іх купляць. Но з-за таго, каб не страціць гэтыя душы ці рэха крыві, усё адно варта. Зараз мы яшчэ хіба здабудзем броню, комплект броні. Можа яшчэ некалькі прадметаў. Ну і будзем біцца з першым босам. Ці можа адразу з першым босам? Добра. А зараз амаль няма гэтых душ, рэха крыві, таму хіба можна паспрабаваць дабегчы да боса.
Спадзяюся, што вы не маеце нічога супраць. Заўсёды мяне пужаюць, бо могуць нас непрыемна ударыць. Так, нам не туды, нам вось сюды. Нас чакаюць яшчэ. Давай, давай, давай. Конечно, jeszcze zabij. Спадзяюся, што з яго выпадуць гэтыя бутэлькі да лячэння. Дзякую. Ой-ой-ой, не патрэбна. Ну і зараз мы яшчэ атрымаем адзін гэты інсайт, бо зараз будзе сустрэча з першым босам. І я не ведаю. Ага-ха. Ну, чакай. Добра, не атрымалася зрабіць крытычны атак, бо зрабіў памылку. Ой-ой. Так, вось гэтак ён лечыцца, але гэта не значыць, што ён папаўняе сваё здароўе, а толькі тое, што мы зноў можам яго атакаваць у тыя самыя рукі, ногі і так далей. Каб мець магчымасць зрабіць крытычную атаку. Ага, схапіць нас імкнуўся. Ай-яй-яй-яй. Што ж ты так б'ешся? Ай-яй-яй, ну зараз яшчэ забіў нас. А, гэта ўжо 4. Ай-яй-яй, не атрымаўся ўнік. «15 кадраў на секунду». Нават не ведаю, чаму. Чамусьці мне выдавалася, што на PlayStation Pro мусі быць крыху лепей. Ведаеце, хіба таму нават настраляць можна. Ну ты не хочаш? Добра. Ой-ой-ой-ой.
Какие новые атаки. Ахаха. Где-то... Не ведаю, чому ён не дае нам зрабіць крытычныя атаки. Ай-яй-яй, ну як так? А вот гэтымі стрэламі трафіць не магу. Ну иди ты уже у сраку, ну. Уже шея болит. Ну и добро. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба jeszcze загинуть зараз. Ну это... Ну, я ще забій. Так. Недостатково часу на це змарнування. Нарешті. Добре, що з першої спроби, але кольки на гэта часу пайшло. Не-не-не. А, так. Можна вернуться, каб не страціць гэтыя душы. Каб паглядзець, якую зброю можна набыць з дапамогай гэтага нашыйніка. Не ведаю. Эмблемы. Па-першае, зброя. Ну, не вельмі добрая. На жаль. Таксама не вельмі патрэбна. Хаця, можа, будзе лепей. Добра. Няхай будзе як ёсць. Welcome. What? Very well then. Ось так. Може, 15 пунктів гэтага жыцця. Ну і вяртаемся. Хіба варта было наведаць гэтага NPC, які сядзеў пры другім ліхтары, але уже няхай. І вось зараз пойдзем за зброяй, за бранёй, за яшчэ каменем да ўляпшэнняў. Так, тут скарб мы сабралі, так. А так, вітам. Куды ён пайшоў? Вось куды ён пайшоў? Ага. Разумею, куды. Чаго? Добре. Зараз будзе цяжка. У нас чакаюць гэтыя сабакі ці ваўкі. А, яшчэ гэты чалавек. Пакуль што чалавек. Ай-яй. Конечно. Ага, і яшчэ другі бяжыць. Добра. Тактика нубу.
Сюды яны зайсці не могуць, бо тут у нас бой з босом. Ну, залежить від того, якую Європу, якого часу, якої епохи. А. Ага. Не можете увойти. Нубские тактики, але нічого не зробиш. Не. Не. Ну, уже гінь. Нарешті. Куди? Іди сюди. Давай. Было бы цікаво, коли б він трафив. Добре. О. Ще гэта бутэлькі для лячэння. З імі было варта біцца, бо яны пільнуюць вельмі патрэбны скарб. Хіба ён... А, ён нават не тут. Ён крыху далей. І гэта мусіць быць яшчэ адзін камень для паляпшэння зброі. Так, вось ён. У нас хіба іх ужо 7. І хіба патрэбна 9, каб палепшыць зброю на плюс 2. Тут можа яшчэ адзін ляжыць. Так, яшчэ адзін. 8. Ну і тут хіба не. Звычайныя каменьчыкі. Ну, а вось тут камень. Добра. Саме зараз будзе не вельмі бяспечны момант. Куды, куды, куды? Не падай. Толькі не падай. Але... Добра, не ведаю, што горш. Калі б ён зваліўся... І тое, што зараз. О! Атрымалася. Давай лячэнне. Все, зараз трэба забіць яшчэ гэтага, потым спусціцца ўніз, перамагчы яшчэ аднаго, пару пацукоў, забраць скарбы, і ўжо будзем бегчы ў на... Так. Адблакуем яшчэ ліфт да гэтага ліхтара, які... Да другога ліхтара. Не хочешь побиться? Ну, конечно, дзякуй табе, камера. Дзякуй, конечно. Мне ж не патрэбна глядзець на ворагаў. О, вельмі небяспечна. Добра, яшчэ адзін гэты камень. Вельмі добра. Зараз вось там у нас чакае скарб. Тая броня, якая нам патрэбна. Але яшчэ трэба здабыць... Вось гэта.
гэтая кроў у інвентары, якая будзе чакаць. Нават атрымалася. Але гэты адразу не загінуў. Добра, што ён там з яго нешта? Так, з яго нешта вывалілася. Зараз паглядзім. Але па-першае, як там? Ага, вось так. І гэтая браня, як бачыце, значна лепшая ад таго, што ў нас было. І зараз не трэба яе набываць у гэтай маленькай краме. А, так, Лорд Зікс. Ён з Польшчы. Но, не ведаеце з Польшчы, але хіба паляк. А калі увогуле нічога не казаць, ён польскамоўны. Бо можа ён не з Польшчы і не паляк. Не ведаеце, як бывае. Ножик. Добра. Дзіўна, вось вы бачыце сапраўднага беларуса, які размаўляе па-расейску і па-польску, але па-беларуску не. Ну, а так, і хіба гэта будзе на архіве. Добра. Бяжым глядзець, што дропнуў гэты пачвара, якая паляцела долу. Добра. Жывы. Зараз усе гэтыя будуць поўзаць. Добра. Как лепш зрабіць? Возьмем вось так. І зробім неяк так. Я ведаю, што яны вельмі не любяць гэтых молотовых. Так. Амуніцыя. Нічога не было. Калі вы не памятаеце, тут мы ўжо былі, вось там лезлі туды. Праз мост вярталіся. Ага. Я ўжо бачу. Видите, вы аж такія прыемныя, што вас пачастую. Можа, ведаеш, Лорд Ікс, калі табе патрэбны адказ, можа, адзнач яго праз гэтае паштовае А. Як маленькая прапанова. Ну добра, просто што не хачу замініцца, змарную крыху гэта. Молотовых. Но! Можа, чагосьці патрабаваў, можа, пытанне да яго такое меў. Хто ж ведае. Уставай. На працу пора. Но! Разумею. Як інакш можа быць у Польшчы. Яшчэ
этого противника. Там нас чекає свиня. Навіть не дик, а звичайна свиня, якої ми праз некалькі хвилин по самые плечы руку ў сраку засунем. Ось, але гэткае жыццё. Нічога не зробіш. Каб нічога не здарылася. Трошки падлячуся. Трэба пачакаць, пакуль... Дядька, ось перший пайшоў. Ха-ха. Ну, у Польшчы хіба украінцаў больш за беларусаў. Ну, наколькі я чуў. Наколькі я ведаю. Да і ўвогуле, калі пад беларусамі маеш на ўвазе беларускамоўных, іх увогуле нават у Беларусі сустрэць цяжка. Таму нічога дзіўнага. А, та-та-та-та. Які ты спрытны. Так, добра. Так. Зараз можна з ім паразмаўляць пра тое, што праз гэты мост мы не патрапілі да катедры. Усё? Closed. Так, ха-ха. Closed. Добра. Вяртаемся. Каб павысіць узровень. Бо, дзякуючы вам, мы сёння павышаем узровень. Не ведаю, если буду спрабаваць зрабіць вызванне з Bloodborne. Выпрабаванне. Welcome. Але ж усё ж таки можа. Заўтра Very паспрабую. well. Па меншай меры першага Let the боса. echoes become you. Let Так. І яшчэ так. Farewell. Лячэнне. Ой, не. Можна яшчэ ўжыць душ... Ну, гэта... Кроў інвентара. У найгоршым выпадку набудзем бутэлькі да Very лячэння. well. Не, глядзіце, добра, атрымалось. Так. Да. Давай. Ось так, і нават яшчэ... А, не хапае. Можна прадаць нештачкі. Вось, напрыклад, адзін гэты ножык. Добралева у інвентары у нас усё... Усё ж іх мала. Глядзіце, 13. Добра, можа... Ну, калі будзе не хапаць, прыйдзецца фарміць. Нічога не зробіш. Ці не памятаеце вы, што я не сабраў усю той маленькай лакацыі, з якой я вяртаўся да сну? Ці ёсць там нешта вартае увагі? Усё адно паляпшаць зброю пакуль што не планую, але можа варта паглядзець, што там. Не ведаю. Напішыце, калі ведаеце. Добра, за гэтымі біцца я не планую. Паспрабую прабегчы. Хіба атрымалось? Так.
Не? Добре. Як я гляжу, ён не збіраецца падпальваць яшчэ. Конечно, мусіла так атрымацца. Спадзяюся, што з тамтэйшага нічога не выпала. Тут увогуле нічога... А, не, нешта ляжыць? Не. Окей. Иди сюда. Да? А, гэта... Нічога рабіць не будзе з гэтага. Мусіць быць. Рашэнне з гэтага таксама, дзякую. Так, і зараз варта забіць гэтую свінню. Галоўнае, каб яна нас не заўважыла. Яшчэ не заўважыла. Пра гэта я і казаў. Рукаў срацца. Яшчэ адзін гэты нашыйнік. Яшчэ адна кроў да інвентара. Добра. Бяжым біцца з першым босам. Ну, а з другім босам. І вось пасля гэтага боса хіба у нас будзе доступ да нашай зброі. Калі не асноўнай, то адной з асноўных. Но, ведаеш, калі б быў узровень арганізацыі як у Менску у тым годзе, то можа і больш бы людзей прыйшла. Гэта ж не польскае свята. Ай, ну, конечно, он мусіў трафіць. Ха-ха-ха. Ну так, я ж кажу, што украінцаў там хіба шмат. І паваліўся. Добра. Няхай будзе. Так. Это адзнака. Ага. Каб было трошки лягчэй. Хай будзе вось гэта. Ну, добра. У нас ад стрыма застаецца 1,5 гадзіны, крыху больш. Колькі з іх мы будзем біцца з гэтым босам? Хіба рэшта часу на гэта пойдзе. Пакуль ён там сячэ гэты труп. Татусь. Beasts all over the shop. You'll be one of them, sooner or later. Не ведаю, ці лепей так, ці не. А, ну конечно, конечно. What's that smell?
Ай-яй. Seems to me, it's enough to make a man sick. Ай-яй-яй, пробач, татусь. Гаской. Ай-яй-яй. Ось. Конечно, конечно. Кожен удар мусить. Хіба другий раз на яго гэта музыка не дзейнічае. Ну як? Ну неможливо, но... Ну добре, уже нема чим лячитися. А, ні, ёсць чим? З першої спроби. О, невероятно. Пробачте за крики. Ох. За нашу перемогу. І нават пайшло толькі 9 бутэлек? Ну, на гэтым этапе гульні здаецца мне, што я гатовы рабіць выпрабаванне, але што будзе далей, гэта ўвогуле жудасная справа. Так, бярем вось гэта брошку, што пытала, якую хоча знайсці гэтая дзяўчынка, і бяжым да галоўнай лакацыі. Нам больше не патрэб. Дна, чаму я не магу адзначыць. Дзіўна. Праз анімацыю не мог адзначыць гэты прадмет. Ажно горача стала. Так. Нотатка. Да, Бургенверта. Так. Прылада, каб мы маглі дадаваць камяні да зброі. Добра, глядзім. А, ўсё яшчэ глядзім. Але нічога цікавага хіба тут не будзе. Ну так. Ужо. Так. Можем дасылаць сюды людзей. Як у бяспечнае месца. Так.
Так, і зараз, каб не страціць душы, мы павысім свой узровень. Дапамагаць гэтай дзяўчынке я не планую, таму вось гэтую брошку мы разламаем, каб атрымаць камень, які нам пакуль што не патрэбны, бо у нас няма палепшанай зброі. Ну, але ўсё адно, калі атрымаем, а мы зараз і атрымаем ужо. Но не буду казаць, што хутка, бо ведаю, як можа пайсці. Паглядзім, што яны прадаюць. Ну, нічога нас не цікавіць з гэтага. З гэтага таксама хіба нічога. Welcome. Very well. Так, ну хіба будзе як нядобра. Ну добра, набудзем гэтыя бутэлькі. Very well. Каб не страціць ужо. У нас 9 гэтага інсайта. І вось, паглядзіце, зараз гэтыя бутэлькі каштуюць 2 разы больш. Добра. Ну хіба ўжо нічога рабіць там не будзем. Калі нешта страціў, кажыце, можа. Сам пачытаю і заўтра сабяру усе гэтыя прадметы, якія мы пакінулі у папярэдняй лакацыі. Зараз мы пойдзем да новай лакацыі. Ці можа не адразу да новай. Паглядзім. Ну там таксама ёсць камяні да паляпшэння, якія варта сабраць. Хаця без палепшанай зброі. Ведаеце? Без палепшанай зброі біцца з усімі гэтымі будзе цяжка. Таму нам трэба бегчы вось за нашай зброі. Таму... Да. Але вось пашкоджання ад вось гэтых атак не залежаць ад нашай зброі, а толькі ад узроўню уменняў. Зараз гэта пастка. Адразу нас імкнецца схапіць гэтыя амігдалы. Якая таксама можа нас перанесці ў дадатак. Таму з карты не виявлено. Так. Зараз паглядзім, што ў нас тут. Адразу можна ісці вось у гэтыя дзверы. Ну, толькі прыйдзецца спачатку некалькі ворагаў забіць. Ага, адразу 2 заўважылі. Ай-яй-яй-яй! Нешта не пайшло. Ай-яй-яй. Добра. 2 з 4 ці з 5. Хіба гэта сабака будзе самым небяспечным. Але неяк ён паддаўся. Добра. Я ведаю, што сёння робіцца неяк. Ідзе значна лепш, чым я чакаў. Не тое, што мне гэта не падабаецца, але неяк дзіўна. Зараз
Ну, ёсць спакуса там пахадзіць, там хіба нешта будзе. Мусіць там нешта быць. Але я не ведаю, што. Тут будзе гэты... Ось. Ага, і... Собаки, канешне. Добра, мусіць быць яшчэ адна. Ці няма? Ну, не бачу. Добра. Ну і тут нас чакае NPC. Накидаць нам паперу, якая дадае агонь да нашай гры. Так. Дзякую. Так. Вогненная папера. Ла-ла-ла-ла. А, не-не-не. Прабач, не хацеў. Усё. Бо там больш нічога не патрэбна, не ведаю, ці варта было весці сюды. Бо карыстацца дапамогай NPC я таксама не планую. А, так, сюды ну, мусілі весці, бо інакш бы мы не адкрылі вось гэтую сцежку. Где ты там ходишь уже? Окей. Яшчэ одна. Добра? Глядзіце, як валяцца. Зараз тут нас чакае сабака. О, ці воўк. Вялікі. Вялікая пачвара. Хіба ўсё? Так, яшчэ один камень гэта. Ну добра, ён мусіць быць тут, вось ён. Што, не даш нам карыстацца нуба-тактыкай? Але нават не нуба-тактыкай перамаглі. Нават вельмі хутка. Добра, зноў. Камення да паляпшэння. І зараз, як часта бывае у Dark Souls'ах, у Bloodborne, гэты прадмет падказвае, якое загражэнне нас чакае у наступнай лакацыі. І гэта менавіта будзе атрута. Так. Зараз нам не пішуць тут, колькі нам патрэбна, не пішуць. А вы не памятаеце? Колькі нам было патрэбна да наступнага ўзроўню. Але ўсё адно паляцім, паглядзім, што там ёсць. Бо хіба браня вось гэтага айца гаскойня мае лепшую абарону ад атруты. Паглядзім. Так. Ага, вось slow poison. Галоўнае 52 31. А у нас не так. Ага, увогуле амаль няма. Добра. Тады калі хопіць, набудзем хопіць.
Ну, не ведаю, ці варта адразу яе. Не, пакуль што не варта. Добра, колькі 3, 6, 9, 18. Колькі у нас камяней гэтых? 12. Ну, добра. А, яшчэ узровень. Welcome. What? Very Так, well. ну Let me- колькі. О! Амаль раўнютка атрымалась. Ну і добра, ужо час бегчы да старога ярнам. За нашай галоўнай зброяй. Ну, не ведаю, ці бегчы, ці ісці. Бо зброя, ну, досыць далёка. І ворагаў таксама будзе шмат, а зараз у нас зброя не палепшаная, бегці будзе цяжка. Таму крыху баюся, так. Адразу атрымаем некалькі скарбаў хіба. Чакай. О, 3. Уже 15 хіба, так? Не сюди. Сюди, 15. Так, яшчэ 3. І можна будзе паляпшаць вось гэтую зброю. Не хвалюючыся, што не хопіць камяней на нашай асноўнай. Я іх адной поўнай серыяй атакаў не забіваю. Но гэта поспехаў нам перамагчы рэшту ворагаў. З гэтага боку. Ну добра, калі яшчэ нехта глядзіць, скажыце, ці варта бегчы, ці ісці? Як звычайна. Бо першае будзе хутка, но небяспечна. Другое будзе павольна і таксама небяспечна. Таму думайце самі. Я пакуль што пазбіраю скарбы, бо на гэта таксама пойдзе некалькі хвілін, бо яшчэ трэба будзе раз зрабіць гэты круг. Так, 16. Як тут можна было? А, не, хіба не тут. Добра. Нічого придумляць не буду. Я ведаю, як гэта скончыцца. Не тое, каб мы мелі нешта, што мы можам згубіць праз смерць, але час, бо зноў будзе загрузка. Ну і што? Хіба ніхто не глядзіць ці не хоча пісаць? Так, і вось гэты паляўнічы будзе да нас страляць. Ён вельмі злуецца, што мы зайшлі да яго, на яго раён. Калі ось так, крок за крокам. І чакаеце, ці гэта туды, потым... Хіба так, хіба я ведаю, як бегчы. Ну што вы думаеце? Бяжым ці ідзем?
Бо я нават не ведаю, якія тут скарбы яшчэ ёсць у гэтай лакацыі, але галоўнае дайсці. Ну ведаеш, галоўнае дайсці не страчы, божухна, не страціўшы шмат часу на гэта. Skilled hunter. Adept. А навошта я скочыў? Яшчэ адзін гэты камень. Which I must stop you. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, ну не перашкаджайце. Вельмі прашу. Ой, навошта я з'еў антидот? Ну і як? Вы не можете сюды ускочыць? І вось мы, калі вам цікава, у тым самым месцы, дзе мы мусілі апынуцца. Я віншую вас. Я не ведаю, калі зброя вось у гэтым... у гэтай скрынцы. Давай, хутчэй. Яна не тут. О, божах, ну зараз з усімі гэтымі біцца. Спадзяюся, яны мяне не заўважылі. Заўважылі? Хіба так. А, але хіба яны не могуць прайсці? О, як выдатна. А вось гэтыя могуць. І гэты даў рады. Так, добра. Зраблю сабе гэтых патронаў з уласнай крыві. Прабачце. Каб было як з імі ўвогуле біцца, бо вось глядзіце, вось. Давай. Неяк ён. Што? Як вы хочаце далей гэта зрабіць, шаноўныя мае? А можа мяне тут увогуле не была, а? Як вы ставіцеся да гэтага? Ну хіба яны згодныя, мяне тут не было. Галоўнае, каб яны ніякіх скарбаў не пільнавалі. Хіба гэта была тая зброя, якую я хацеў. Але зараз я чамусьці маю пэўныя сумнення. Колькі вас там, Добра. А гэты пайшоў. Не пайшоў, добра. Давай уже. Конечно, мусіла не атрымацца. Ага. Ну, так, яшчэ атруць мяне. Вельмі небяспечна. Так.
Луны, месяц і гэтак далей. Так. Гэта да чаго? Так, і хіба адразу... Чаго? Патрабуе 10 сілы? О, цікава. Цікава, зараз будзе непрыемна. Вось пра гэта я забыўся. Добра. Ах ты. Это было давно. І ведаеш, будзе яшчэ адна лакацыя, дзе іх будзе яшчэ больш. Ай-яй. Хіба ўсё адно. А не, загінуў. Добра, загінуў. Колькі там на ўзровень было патрэбна нешта кшталту 3000? 4000? Усё адно не хапае, але каб не рызыкаваць. Ляцім туды, дзе можна павысіць узровень, і будзем спадзявацца, што ў нас хопіць прадметаў, каб прадаць іх і атрымаць гэты 10-й пункт сілы. Заўсёды трэба ісці праз 2 экрана загрузкі. Колькі патрабуеш рэха крыві? 396. Farewell, good. Farewell. Табе таксама. Паглядзім. 396. Прадаць. Бо гэты нам не патрэбная, гэта няхай будзе 3. О. Гэта прадаваць я не планую. Гэта таксама. Гэта не вельмі. Ось хіба гэта можна прадаць, бо яно... Гэта пачатковая броня. 396, так? Не памыляюся? Welcome, what it? Very well, let me. Добра. 10-й пункт. Сілу. Паглядзім. Так, тут ставім вось гэта. А вось тут няхай будзе папярэдняя зброя, бо можа яшчэ прыдасца нам. Так. Як зараз? Ага. Яна звычайнымі атакамі папросту пхае. Моцны таксама. Так, охо, як сякера. Выдатна. Ага, гэта не як сякера. Ага, гэта не то. А вось так она хіба мусі нават страляць. Ага. У нас няма гэтых куль. Добра. Зараз паглядзім
статистики. Так. Но пакуль што у залежнасці ад атрыбутаў не вельмі добра павышаецца пашкоджанне, але зараз чаму у нас няма 18-го гэтага камення? Добра. Паляпшаем вось гэтую. Каб не памыліцца, бо ўжо здаралася. Трэба рахаць. Нават шмат яго. А не гэта. Прадаць. Бо ўсё вось гэта можна прадаць, бо яно вельмі слабае. Усё адно хопіць толькі на адно паляпшэнне. Далей трэба 300... 5 патрэбна, не 6. Можа нават хопіць. Добра. Чакайце, яшчэ ёсць магчымасць хіба... Так. Дадаць нейкія з гэтых камянёў, каб яны... Ну, з гэты самы лепшы, таму яго і возьмем. Добра. І зараз сюды. Ось сюды стары ярнам. Зараз будзем ісці павольны, бо ўжо спяшацца няма куды. Нашу зброю мы атрымалі. Трошкі палепшылі. Крыху палепшым яе, калі назбіраем душ, ці рэха крыві. Ну і, канешне, чакаем, пакуль загрузіцца гульня. Паспрабуем, як гэта... Оу! Добра. Ахахаха. Яна трошки павольная, таму заспамаваць праціўніка не атрымалась. Паглядзім, як будзе у двух руках. Нешта мне здаецца, а ці пашкоджанне тыя самыя? 44, 44, ось глядзіце. 44. У двух руках. 44. Як так? Не ведаю, добре. Ай-яй-яй. Добра. Буду пакуль што карыстацца з вось гэтага варыянта, бо... О, зараз яшчэ паспрабую. Хе-хе, атрымалась. Добра. Гэта тут проста кроў. Не веду, ці варта сюды бегчы. Я ўжо пабежаў. А так. Варта, вельмі варта. Два гэтых адломка крывавага камення. Вось так.
нешта зрабіць з нашай зброі, бо яна амаль не б'е. Неяк нешта атрымліваецца, але штосьці мне падказвае, што можа быць лепш. Добра. Каб не марнаваць. Ось так будзе лепей. Так, тут хіба нікога няма. А, ён не загінуў. Ой-ой. О, яшчэ адзін камень. Хіба там дзесьці над нами яшчэ нехта поўзае. Толькі хацеў запытаць, чаму гэты дзядзька да нас не страляе, і ён адказаў на маё пытанне. Добра. Окей. А так, калі тут яшчэ нехта... Ай-яй-яй. Ёсць. З чыстай цікавасці. Якія інды гульні? Выключна інды. Ай. Так страшно. Вы бы хотели, каб яны былі перакладзены на беларускую мову. Вось такое не вельмі цяжкае, вельмі... Ну і, конечно, зараз загіну яшчэ праз гэтых крумкачоў. Ужо... Добра, прызвычаюся, што лячыцца праз іншую кнопку. Ой, ты наглый! Жудасць. Хіба нічога няма. Так, падлечымся. Rimworld. Я таксама думаў пра гэту гульню. Дзякую. Чаго? Чаго? Вот чаго? Скажыце мне, калі ласка, чаго ён не рабіў атак? Не, ну Shovel Knight хіба ёсць тэкст? Але не ведаю, я з гэтых найтаў ведаю толькі Hollow Knight. Я ведаю, што гэта іншая гульня, увогуле, але... Просто кажу, что я ее ведаю. Добра, еще один будет камень. Так. Добра. Антидот. Не ведаю. Ай-яй-яй. Тут хіба будзе лепей бегчы. Ага. Яны яшчэ могуць залезці сюды, так?
нават ведаеш, я нават буду такім прыемным, што сам пройду, сам заб'ю. Вельмі небяспечная частка. І зноў не ведаю, бегчы марнаваць ці вярнуцца палепшыць. Вярнуцца палепшыць зброю. Уж прабачце, але вось такія баязуць. Ну і першы раз гуляю гэткім білдам. Увогуле трэці раз у жыцці гуляю Bloodborne у гэтую секцыю. Бо чым далей, тым менш гуляў. Ну, а акрамя RimWorld і Shovel Knight, ну і Hollow Knight таксама нічога? Нема? Ну так, можа. Нема абмежаванняў на адну гульню на чалавека. Гэта не giveaway. Оп. Так, палепшыць. Вось, і зараз трэба іншае каменне паляпшэння, таму будзем паляпшаць яшчэ вось гэты пісталет. Добра, яшчэ. Ну, няхай будзе. Всё адно. Гэта найлепшы, а трохкутных у нас няма. Ага, і ці глядзелі вы, колькі яна зараз будзе біць гэтая палка наша. А зараз паглядзім. І зноў, я не ведаю, чаму гэтыя нотыфікацыі пра то, што нехта падпісаўся. А, так. Ведаю чаму, бо я гуляю на PlayStation 4 і гукаў з кампутера не чую. Хто б мог пра гэта падумаць? Ну, давай. Неяк не вельмі добра, бо толькі 60 замест 44. Неяк не вельмі добра. Ого, нічого собі. А як ти? Як ти сюди увайшов? Хто дозволив? Ні, ну з гэтым все ясно. Добре. Не питайся. Ти ще за нами Ні. Ой, які. Не може за нами пасти. Я не ведаю, ці варто битися з тим чоловіком, який до нас увесь гэты час страляє, але я з ім не хочу. Ну, може і так, може і не. Але як прапанова гульні, якую варта перакласць, чаму б не? Погляджу. Я глядзеў на гэтую гульню, там хіба ужо 2 часткі, так? Это першае пытанне, а другое, там хіба мусі быць шмат дадаткаў. Калі я не памыляюся.
бачыце ўжо, не? Я хіба загіну, калі. Так, тут звалюся. Ці не? Я нават не ведаю, добра. Он за нами ўсё яшчэ імкнецца залезці. Так. Тут ёсць маленькі, але не файны спосаб перамагчы вось гэтага. Добра, паблытаў з How to Survive. Прабач, так. 7 Days to Die. Але праз тое, што гэта альфа і Early Access, ці варта перакладаць? Ну што там? Ідзеш ці не? Не, не можаш. Татусь не дазваляе. Ах ты гаўно. Усё ж такі прыйшоў. Ну давай, давай. Хіба трэба быць крыху ніжэй. Ось. Так, з ім і трэба. Добра. Лечымся, тут хіба гэтыя ўсе ўжо пайшлі. Туды, дзе яны мусяць быць. Ага. Зараз гэтыя непрыемныя ворагі. О, рамен, вітаю. Добра. Яшчэ адзін гэты камень. Добра. Зараз трэба адблакаваць кароткую сцежку. Ага. Не вельмі зараз, яшчэ трэба ісці вось сюды. Там будуць ворагі, і не ведаю, ці варта іх праз іх бегчы, ці біцца з імі. А вось і гэты, не ведаю, сабака ці павук. Ага, яшчэ забіся мне тут. Выглядае як Dark Souls. Гэта рамен Bloodborne. Гульня ад таго самага творца Хідетака Міязакі. Ага, і хіба праз тое, што я не забіў гэтую. А так. Ці адраджусь я? Паспрабуем. Прабачце. Калі не атрымаецца,
будзем яшчэ раз бегчы. Так, сэнс, ну, амаль як у Dark Souls. Біцца з босамі. Паміраць. У залежнасці ад білда пакутваць. О, Рамен, ты прыйшоў толькі зараз. А можа ты скажаш некалькі інды-гульняў, якія бы ты хацеў убачыць на беларускай мове? Ага, звычайна. Гэты адломак. Добра. Я ведаю, що нам сюди. Адразу два. Добра. Я чамусьці спадзяваўся, што яны будуць у адзіноце. Ла-ла-ла, да пабачэння. З імі варта біцца, бо з іх валяцца гэтае каменне да паляпшэння. Што, ўсё? Не? Гэты застаўся? Ого. Добра, а можа так якую-небудзь не інды-гульню? Што бы ты хацеў убачыць перакладзенае? Толькі не кажы метро. Бо гэта ўжо талент. Но яшчэ хутчэй атакуй. Змарнаваў. Добра. Зараз не змарнаваў. Добра, яшчэ адзін гэты камень. Вось, як я і казаў, яны з іх валяцца. Антидот. Яшчэ гэтае каменне. Што будзе, калі я зраблю? Но, ведаеш, пра класіку добрае пытанне, але там ужо будзе залежаць ад самой гульні, па-першае. Па-другое, як яна падтрымлівае пераклады, ці не, ці ўвогуле яшчэ дзейнічае творца гэтай гульні. Бо каб зрабіць афіцыйна, трэба кантактаваць з творцамі ці з выдавецтвам. Ну, спадзяюся, разумееш, пра што я кажу. З новых няшмат добрых, но з гэтым магу пагадзіцца. Ну, можа іх няшмат праз тое, што іх увогуле вельмі вялікая лічба. Простое, і гэты маленькі кавалачак добрых гульняў выглядае вельмі маленькім. Бо, напэўна, не варта перакладаць... О, прабач, нічога не хачу ад цябе. Паглядзець, як там... Ага... Бачыце, усё ж такі прыйдзецца ісці ў гэты... якасны білд. Это значыць, што адначасова павышаць і вось гэты скіл, і blood tinge, які якасць крыві, чысціня крыві. Бо гэтая зброя...
пашкоджанне ў гэтай Very зброі well. залежыць ад скіла больш, чым ад якасці крыві. Ну, але нічога, паглядзім. Так. Не, у нас нічога новага не з'явілася. Так, Fortify. Паляпшаць пісталецік гэты. Так, ужо вяртаемся. А, можа зробім. Ведаеце, што зробім? Я адразу прашу за гэта прабачэнне. Нам патрэбная амуніцыя. А яе ў нас няма. Таму мы зараз будзем трошкі бегаць у кола, здабываць гэтую амуніцыю. Прабачце, будзе крыху нудна. Ну і зараз 6 гледачоў. Такое цікавае пытанне, якое датычыцца стрымаў. Як вы ставіцеся да вось, так, яшчэ і гэты маленькі агнямёт. Ён выглядае, ведаеце, як гэты дымар з пасекі. Нікось, як вы ставіцеся да хорор-гульняў? Бо ёсць некалькі гульняў, якія хіба можна пагуляць на стрыме. Не тое, што бы я хацеў, бо я не вельмі люблю такія гульні. Бо мяне вельмі проста напужаць. Але калі будзе вось менавіта так. Але можа быць нават і не весела, бо не ведаю, калі не памру праз ага, яны ўсё ж такі выбіраюцца. Ну, яшчэ з'еш мяне. Калі не памру праз сардэчны прыпадак, мяне зонка заб'е, бо я буду крычаць. А я буду крычаць. Я не ведаю, як вы. Я не вельмі добра стаўлюся да ўвогуле гэтых джампскэраў. Не, ну так. Гэткі звычайны... А, так, яшчэ гэтую жанчынку можна даслаць да... Капліца Одеона. Стратэгію. Так, таксама, але ведаеш, каб гуляць у стратэгіі, трэба мець стратэгічны склад мышлення, а маёй стратэгічнасці хапае выключна на ўсялякія ARPG кшталту Path of Exile, Grim Dawn, вось. Dark Souls, Bloodborne. Як, Рамен, растлумач як? Бо я б зразумеў, калі б ты казаў, калі сядзіш з сябрамі, бо яны ж не бачаць то, што бачыш ты, і... Ведаеш, Феры Рохер, калі ёсць, калі ты ведаеш нейкі хорор без джампскэраў, вельмі, вельмі прашу. Дай яго назву. Ну, а каб... Як зрабіць, каб бачылі? Бо на стрыме апазненне ў хвіліну. І гэта будзе... Яны праз хвіліну толькі бачаць, чаго я крычу. Хіба не вельмі добра.
Ну яшчэ забей мяне. Гаўно нейкае, а? Як я і прасіў, гэта гаўно мяне забіла. Яшчэ і у камеру глядзіць. Ну Dead Island гэта не хорар. Увогуле. Увогуле не хорар. Там нават страшнага нічога няма. Так толькі крыху. Гэта больш сурвайвал, чым хорар. Ну так, ведаеш, скриншэр можна зрабіць, але тады будзе атрымлівацца, што я раблю скриншэр праз інтэрнэт, праз той самы інтэрнэт стрымлю. Не ведаю, у мяне вроде як не благі інтэрнэт, але... Нарайвен, яшчэ раз віншую з выграннем. Вось, ведаеце, Эрык Ураямі атрымала напрыканцы таго стрыма гэтую хорар гульню. Так, не. Можа, трэба ў яе пагуляць? У гульню, не ў Эрык. Ось, там нейкі абзорвер, ці неяк так. Але ж я не ведаю, ці ёсць там джампскэры, бо не хацелася. Ёсць гэтая гульня Devotion, які ўжо усунулі са Steam'a. Дзякуй Китаю. Вот. Але там ёсць некалькі джампскэраў. Але гэткіх. Дастаткова... Ну, не магу сказаць прыемных, бо гэта не тое слово. Так, чакайце. Так. І вось калі гульня вернецца ў Steam, можна яе пагуляць. Ну, Outlast так, але там занадта шмат экшена для хорара. Ну, як, на мой густ. Можа, у першым яшчэ і добра, я толькі другі бачу. Не цікава, ну... Можа і так, спрачацца не буду, бо... Ёсць яшчэ гэты Alien Isolation у сусвеце чужога. О. Можа у яго варта пагуляць. Можа не. А я ўвогуле не ведаю, ці пакуль што не збіраюся гуляць у хорары. Папросту пытаюся, якія гульні вам падабаюцца, якія гульні вы бы хацелі ўбачыць. Можа, нейкіх гульняў вы чакаеце, якія выйдуць. Ну, у першай палове гэтага года. Так. Мала? Усё адно. Але ўжо добра. Каб не марнаваць час. Не-не-не. Увогуле, дакладна праз тыдзень. А што выходзіць? Ну, залежыць ад таго, што чакаеш, бо... Я свой каляндарык адкрою. Бо... О, не. Добра.
У мяне адкрыты чат на твічэ, таму я не магу адкрыць іншае. Так. Давай. Так, календар. Добра, Welcome сакавік. home, good hunter. Новы дадатак What да is Pass it of you Exile. desire? Ці гуляе хто-небудзь у Pass of Exile. 22 сакавіка Sekiro Shadow Die Twice. Вось ад творцы гэтай самай гульні. Гульня можа быць крыху іншая, але не ведаю наколькі іншая. Выглядае нават лягчэйшая за Ніо. Імператор Ром гучыць як стратэгія, таму, на жаль, я не магу сказаць, што я чакаю. Very well. Нават не ведаю, Let the што echoes become your гэта. strength. З стратэгічных гульняў я вельмі чакаю на Let me другой stand close. Mountain Blade. Now Вельмі shut чакаю. your eye. Гэта гульня закранула глыбіню душы. Так, 3970. Ну, значыць, не другая частка, першая. Другой я яшчэ не бачу. 3880. О, нет. Продать. Колькі там было? 3900 нешта там. Конечно, не хочу я продаваць вось гэта. І гэта не хочу. Добра. 970. 60. Добра, зробім ось так. І ось так. Welcome. What is it? Very well. Let Так, зараз треба павышаць стаміну, каб мець магчымасць рабіць больш атакаў. Ці павышаць, каб рабіць большае пашкоджанне. Вось пра самураяў, калі ты кажаш увогуле пра самураяў, то гэта хутчэй за ўсё Ghosts of Tsushima. Ghosts of Tsushima. Але яна хіба выйдзе бліжэй да канца гэтага года ці ў наступным годзе, бо на папярэднім E3 паказалі выключна трэйлер. Амаль нічога не паказалі хіба на гэтым E3 ці на Sony Entertainment Expo крыху пазней будзе паказаны цэлы геймплей, названая дата рэлізу і гэтак далей. Вось, нейкі маленькі верш. Вось, а пра тое, што выходзіць яшчэ, прабачце за гэткі павольны момант. Так, вось Sekiro Shadow Die Twice, потым 26 сакавіка 4-й эпізод апошняга сезона Хадзячых мертвякоў, 29 сакавіка Yoshi Crafted World, Рамен, ведаеш геймплей? Гэта быў геймплей. Ад Watch Dogs на нейкім там E3 таксама паказвалі геймплей. А калі гульня выйшла, яна атрымалася лайном. Таму я бы не верыў таму, што паказвалі, бо, ведаеш, якая бы добра не была плойка, якая бы не была аптымалізацыя ў усіх рухавіках, так выглядаць яна не будзе. Магу казаць на 100%. Ну, можа 99, калі яны не зрабілі цуда. Вось, а наконт стрымаў з Фёда Лалой, вось менавіта пра гэта я хацеў сказаць. Праз тыдзень можа будзе. Не, хутчэй за ўсё не будзе, бо праз тыдзень скончыцца яшчэ адна праца наконт гэтай гульні. Нарэшце будзе гатовы шрыфт кірылічны, які будзе вельмі падобны да арыгінальнага лацінскага. І калі творцы яго дададуць у гульню, можа неафіцыйна, можа выключна для мяне зробяць білд. Я спадзяюся, але нічога не абяцаю. Вось калі яны гэта зробяць, будзе, па-першае, стрым з Фёда Лалой, нават зробім 2 стрыма, пройдзем гульню
так ці інакш. Ужо з беларускай лакалізацыяй, са шрыфтамі. І, па-другое, я зраблю відэа, гэткую справаздачу, як гэта ўсё рабілася, якія дальнейшыя планы, бо запланавана шмат чаго. На жаль, самыя выдатныя, самыя выбітныя планы, канешне, не здзейсніліся. Увогуле, ты паўнейшы, нават казаць няма чаго, але яшчэ застаецца надзея на пераклад гульняў, таму я і пытаю у вас, якія гульні вы хочаце перакласці. І далей пра тыя гульні, якія выходзяць вясной. 23 красавіка выходзіць 11 Mortal Kombat. І гэта Mortal Kombat, прабачце, гэта прям... Калі захочаце, будзе стрым. 26 эксклюзіў на плойку Days Gone. Гэты хоррор-сурвайвал пра байкера у зомбі-апакаліпсісе. 14 траўня другі Rage выходзіць. Гэты Borderlands Bulletstorm. Няхай будзе так. І хіба ўсё. Далей у меня нічога запісанага няма. Вось. Гэта тым, хто пытаўся, што будзе выходзіць у бліжэйшы час. Неяк так. Вось, а Feudal Alloy, так, нядрэнны. Ну, не магу сказаць, што ён выдатны. Ха-ха. Добра, але пытанне пра Mortal Kombat, гэта будзе простое гулянне ў гэтыя лесвіцы, ў гэтыя, простыя турніры, ці гэта будзе фабулярная частка, ці гэта будзе онлайн-гульні. Гэты Division, так, але ён мяне, на жаль, не вельмі цікавіць, бо першы Division быў сам сабе не вельмі цікавым, а другі, можа, яны і зрабілі нешта лепей, але там заўсёды патрэбныя сябры, як я разумею. Як пра гэты Division ужо пыталіся пра Anthem, які выйшаў хіба 22 лютага, і апынулася, што гэты Anthem гаўно, і ў яго ўжо ніхто не хоча гуляць. Нават тыя, хто пытаўся, ці буду я гуляць на стрыме. Я тады казаў, канешне, асабліва калі будуць людзі. Нават пакуль што набываць не хочацца. Можа, калі яны пашыраць гэтую гульню нейкімі дадаткамі, пашырэннямі, тады пагуляем. Пакуль што не хачу. Ну не крычы ўжо там. А калі гаворка ідзе пра нейкага Том Клэнсі Rainbow Six, які завецца Siege, то ў яго можна пагуляць на стрыме без стрым. О! Так, да гэтай бойкі можна выклікаць гэтага Альфреда. Тут яшчэ мусіць быць нейкі скарб і ворагі. Я не памятаю, які скарб, але памятаю, якія ворагі. А вось там, нешта ляжыць. Ага, устаў. Добра. І вось зараз трэба апрануцца ў сет гэтага татуся. Так, мы файна выглядаем. І ідзем біцца вось з пачваркай, з бесцей прагнай крыві. Неяк так. Не крычы уже.
Чакайце. О, змарнаваў. Трэба было рабіць білд пад вось гэты скіл. Можна лечыць смерці, калі б гэта было выпрабаванне. Напэўна, вылечылі бы. Ужо. Нічога не кажу, але пакуль што усе босы былі перакананы за першым разам. Не ведаю, нават што я стрэліў. Канешне, гэты атак нельга перарваць, калі каму цікава. Давай. Амаль змарнаваў. Ведаеш, наконт смярцей. Калі скончацца патроны, будзе вельмі смутна. Бо без іх. Так, добра, другая фаза. Ай-яй. Ну давай. А ў трэцяй фазе гэтая атрута будзе яшчэ мацней. Ой, не патрэбна. А вось і трэцяя фаза. Ну і як там? О! Добра. Вось мы і згінем. Іди в сраку. Но. Першае. І у нас увогуле няма патронаў. Это значит, што зараз зноў будзе трэба бегчы іх фарміць. Так, музыка добрая, але хіба вельмі громкая, бо калі я з іх б'юся, я ўжо адчуваю, што я крычу увогуле. Прабачце, калі так. Ну, спрабаваць без патронаў я не хачу. Добра. Час фарміць патроны. Але амаль атрымалась. Калі б не даў сабе схапіць. Было бы лепей. Так. Дзе лепей фарміць патроны? Не. Так, калі мы пераможам гэтага боса, ось праз гэты... не, ось пра катэдру будзе даступная вежа, дзе вельмі шмат гэтых ворагаў са стрэльбамі, і там можна фарміць, але пакуль тут у нас доступу няма. Будзем рабіць як ёсць. Ібо ведаеце,
Нават не ведаю, як будзе хутчэй. Не. Хіба не. Вось праз гэтую загрузку я хацеў прапанаваць, каб мы забівалі гэтага маленькага дзеда. Вось адразу тут. Вось не гэтага. Конечно, молотов. Вось гэтага. І адразу пасля яго паміраць ці загружацца нанова, але яго заўсёды 4 патрона. Вось так трэба. Вось гэту паставіць. Давай уже. Адзін, колькі будзе патронаў з гэтых. Тых, хто вось тут ходзіць. Калі не будзе нічога, будзем бегаць. Як бегалі перад гэтым. Ну і пакуль гэткі павольны момант. Можа, трэба нешта расказаць. Ну і, конечно, не мусіце нічога пісаць, калі у вас нічога няма ў галаве. Ніякіх пытанняў, нічога гэткага. Добра. Але з іх нічога не падае. А чаму? Вось магло бы вельмі недобра атрымацца. Давай. Я нават лячыцца не буду. Няма навошта. Усё адно мы фармім, усё адно чакаць. Не таямніца, я з Менску. Ужо казаў некалькі разоў. Ну, калі лорд цябе цікавіць з Менску, не з Мазавецкага. Гэта такі жарт выключна для цябе. А ведаеце, вось я зараз адчуваю сабе ўвогуле ідыётам, бо на таго вялікага праціўніка я змарнаваў 3 кулі. Так. Вельмі файны жарт. А ты, як я разумею, у Варшаве? Ну, конечно, магу памыляцца, бо у Польшчы ніяк у Беларусі. Рэшта гарадоў таксама развітая. О, кулі. І бутэлькі. Улюбленне. Добра. Я не вельмі добра арыентуюся, где это, але ўсё адно добра. У Польшчы. Вось где. Добра. Яшчэ кулі. Ага, каля Львова. Ну гэта ўжо як лепей падказваю. Зараз разумею.
можу усялякі питання, як міграційна служба, задавати не буду. Ось, за мяне гэта пытанне задаў Рамін. Ну, конечно, жыве. Працую, жыву, но... Так, і зараз, пакуль мы тут, паспрабую здабыць тыя скарбы, якія пакінуў тут. Перад тым, як ісці да боса. Так, а дзе сабакі ўвогуле? Вы бачыце іх? Я не. А вось яна. Боже, як схавалася. Ай-яй. Ай-яй. Калі што, лорд, у мяне пытанняў больш не будзе. Ну, менавіта пра Польшу. Так, можа яшчэ нешта. Ну, можа, усіх пытаюсь, хто кім працуе. Ось. Смаргонь, так смаргонь. Мы? Добра. Якось, да. Наконт пытанняў пра працу. Кім працуеш? Калі не сакрэт, конечно. Ужо аж так напіраць. Таксама не варта. Добре. Добры адказ. Таму разумею, што не трэба пытаць. Батраком. Добра. Зараз пазбіраем усе скарбы тут. Паглядзім, колькі куль атрымаецца. А ўжо будзе трэба завяршаць. Які дзікі сабака. Добра. Так, лепей. Ну давайте уже. Зауважили. Ну и что? О. Не? Давай, давай, я тут. Давай, давай.
Так, яшчэ кулі. Лячэнне. Не, тут няма гэткіх месцаў, як у другім Dark Souls. З гэтымі калодзежамі. Добра, вы ж тут хіба зараз... О, не-не-не-не-не-не. Ну так. А ўжо нічога нельга зрабіць. Мы прабеглі цэлае кола. Што ты тут робіш? Ты сядзеў? Угу. Добра. Не, ну бегчы я не планую. Гэтыя 2000 ўжо... Не, ну добра, на гэтыя 2000 я зараз куплю сабе патронаў. Гэтых куль. І на гэтым мы скончым. А, яшчэ заб'ю аднаго праціўніка. І нават не аднаго, а двух. Нават трох. Скорее не памыляюсь. Я гэтага тоўстага біць не буду. Буду змарную. Добра. Амаль скончылі ўжо. Лічыць смерці на тым босе будзем крыху пазней. Можа яшчэ міжду стрымамі я пафармлю гэтыя кулі. Каб вам не было нудна глядзець заўтра. Можа заўтра пачнем іншага героя, калі будуць іншыя людзі. А мне нешта здаецца, што іх не будзе іншых. Так, купіць кулі. Толькі 9. І у нас усяго 28 куль. Мало. Добра, сябры. Я з вами развітваюся. Дзякую усім, хто быў. Дзякую усім, хто пісаў у чаце наконт гульняў, наконт хорараў, увогуле наконт жыцця уласнага. А да сустрэчы заўтра. Заўтра таксама будзе Bloodborne, бо яшчэ адно пытанне я рабіць не буду. Запрашаю на мой YouTube канал да серыі выпрабавання з Dark Souls 3. Спадзяюся, вам падабаецца. Так, Рамен, таксама было прыемна пагаварыць. Да сустрэчы ў наступных відэа і на наступным стрыме. А зараз да пабачэння і бывайце!